Добрый день, паважаныя. Мяне завуць Чарняк Ольга Геннадзіўна. Я кіраўнік гуртка дзіцячага лялечны карагод. І сёння хочу прадставіць вам свой майстар-клас па вырабу лялькі гульнёвай анёлак. Вось такая маленечкая лялька, выконваецца вельмі проста. Для яе прыгатавання нам неабходна кавалачак тканіны квадратнай формы, 17 сантиметраў у мяне, можна выбраць любы памер. Кусочак ваты, ніткі і для ўпрыгожвання стужку. Для пачатку трэба злажыць гэты квадрацік па дыяганалі адзін раз, затым другі раз, для таго, каб намеціць цэнтр гэтай тканіны. Затым у намечаны цэнтр мы укладываем шарик з ваты альбо синтепону. Тканиной охопливаем и вырабляем вот такую головку. Замацоўваем эту головку ниткой. Вырабляючы эту ляльку, нам не патрэбныя ножницы, потому что гэтыя лялькі робяцца як абярэжныя. Распростваем у один бок и у другі бок будучыя крылышкі гэтага анёла і сціскаем под крылышкамі тканіну до цэнтра лялькі з аднаго боку і з другога боку. Калі мы сціснем, то трэба ізноў абматаць гэту лялечку по паяску ниткой. Распростать крылы, спаднічку. І мы можем яе упрыгожыць якімі-нибудь ленточками альбо стужками. У мяне вот такія блісконцы стужачки. Гэтакую ляльку можна нават подвесіць замест цацкі на навагоднюю ёлку. І дзецям вельмі падабаецца ў ёй забуляцца. Яна выконваецца вельмі проста, і на яе выраб не трэба шмат матэрыялу. Вось такая лялечка у нас атрымоўваецца. Я вельмі рада, калі вам спадабалася. Дзякуй за ўвагу.